Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і зараз мы перайдзем да эканамічных, палітычных і сацыяльных пытанняў усё ў кучы, таму што ўсё ўзаемазвязана, але ў нас у студыі зараз адмысловы госць, аўтар і вядоўца праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынак», эканамічны аглядальнік Андрэй Махоўскі. Прывітанне, Андрэй. Вітаю ўсіх, вітаю, Зміцер. Андрей, давай, не будем адыходзіць ад актуальных трендаў і паговорым. Да, лінія партыі это абмяркоўваць Іран у той ці іншых ступені, там з таго ці іншага боку да гэтага пытання падыходзячы. Так вось, ужо учора пасля абеду і сёння з раніцы таксама дадатковыя навіны я бачыў пра тое, што паводле, да прыкладу, інфармацыі Bloomberg, кошты на газ у Еўропе вырастуць на 130%. Сёння раніцай, здаецца, бачыў про тое, что у Брытаніі на 93%, что там такое. Адначасова Більд паведамляў учора таксама, что павелічэнне кошту на паліва і вялізныя нават чэргі ўжо на аўтазапраўках Нямецчыны. Увогуле там уже там і кошты на нафту пачынаюць расці, там это ўсе што адбываецца. Карацей кажучы, што адбываецца ў гэтым накірунку? Так, глядзі, ты вось, мне здаецца, справядліва заўважыў менавіта пра кошты на газ, пачаў з іх, а не пра кошты на нафту, бо мне падаецца, што гэта як бы можа стаць большым выклікам, чым кошты на нафту, насамрэч, менавіта для Еўропы. Таму што там як бы ёсць вялікі дэфіцыт, да, мы ведаем, што яна купляла газ у Катары, вазіць зараз не могуць гэты звадкаваны газ, таму вось кошты на газ гэта можа стаць большым выклікам для Еўропы. Але таксама і кошты на нафту відавочна, да? Але тут, ведаеш, калі казаць пра нейкія, я не ведаю, то бок, так, яны растуць. Тое, што зараз адбываецца, ось менавіта зараз цяпер, гэта хутчэй такі шок валатыльнасці. Гэта не тое, што, гэта не як бы не тренд, нельга казаць, што гэта ось ужо такі тренд, што яны так вось будуць расці, да? Таму што зразумела, да, там вось знянацку вайна пачалася, там праліў закрылі, гэтыя танкеры не ходзяць, кошты растуць, спекулянты заўжды гэтым карыстаюцца, яны, ім любы повод дай, абы цану падняць, так? Вось, таму зараз это пакуль што такі шок валатыльнасці, і як бы ўсё залежыць ад таго, як надоўга гэта ўсё зацянецца. Вось калі казаць так, вось па прагнозах таго ж Bloomberg, па прагнозах Morgan Stanley, гэта таксама такая інвестыцыйная кампанія, якая таксама даследаваннем займаецца, па іх прагнозах месяц вось такой сітуацыі Еўропа вытрымае без вялікіх, не знаю, стратаў. Так, то бок гэта не будзе такім вялікім шокам для Еўропы, калі гэта твае ацэнкі ці ацэнкі спецыялістаў? Гэта ацэнкі спецыялістаў, гэта Morgan Stanley, гэта... То бок, умоўна кажучы, у прынцыпе, разумеючы, якія будуць ацэнкі спецыялістаў, Трамп ужо загадзя і акрэсліваў межы ваеннай аперацыі. Я мяркую, што у Трампа таксама ёсць спецыялісты, якія яму гэта казалі, давалі нейкі прагноз, да? Таму так, Таму не выпадкова ён назваў гэтыя 4 тыдні, 3-4 тыдні. Але ў такім выпадку, калі ўсё ж такі ёсць ацэнкі, што без вялікіх праблемаў перажывуць вот это ўсе цягам месяца наступствы ваеннай аперацыі, і тут жа кажуць пра 130% роста кошту для еўро. Што гэта? Глядзі, мы ж кажам пра промежак часу. Вось мы кажам зараз там пра месяц, што месяц перажывуць, так? Так, кошты вырастуць, але гэта не паўплывае там, маштабна не паўплывае на інфляцыю, гэта не паўплывае там на эканамічны рост, калі мы будзем браць яго там на раскладаць на ўвесь год, так? То яно кампенсуецца потым, разумееш. Вось, там, зноў жа здаецца, вось Morgan Stanley, аналітыкі Morgan Stanley, яны прагназуюць, што падвышэнне коштаў на нафту да
$90 за баррель, і яно паўплывае, яно знізіць эканамічны рост у Еўропе, ну не знізіць, ну, не знізіцца эканоміка еўрапейская, а эканамічны рост запаволіцца ад 0,2 до 0,4%. Ну, зараз еўрапейскі цэнтральны банк прагназуе рост еўрапейскай эканомікі, менавіта мы не па краінам берем, а ўсёй Еўропы у 1,2%. Ну, то бок, як бы гэта будзе ўплыў, да? Але ну, гэта не такі катастрафічны ўплыў. Ну і гэта пры той же самой умове, што гэта зацягнецца надоўга, а не вось як бы кораткатэрмінова. А зараз зараз гэта цалкам натуральна, то што зараз кошты падскочылі, там, ну я чытаў там нейкія такія напісалі, типа толькі другі дзень вайны, а ўжо кошты ў Брытаніі падскочылі на 93%. Дык таму і падскочылі, што гэта толькі другі дзень вайны, ведаеш. Як бы яны далей могуць карэктавацца ў любы бок. Ну, могуць падскочыць яшчэ больш. Ведаеш, это класічная аналітыка, як з таго анекдоту. Якая верагоднасць сустрэць дыназаўра? 50%. Ці то ўстрэціш, ці то не. Ну да, гэта вы умееце, аналітыкі, так вот круціць гэтымі дыназаўрамі. Слухай, а скажы мне, ласка, ўсё ж таки, як гэтая сітуацыя адаб'ецца на Расіі? Вось, это, што нас больш за ўсё цікавіць, конечно, пытанне, да? Глядзі, ну, як я разумею, газ на Расіі ніяк не адаб'ецца, бо Еўропа не ўзновіць закупкі расійскага газу. Ну, прынамсі, на гэты дадзены момант это выглядае абсалютна неверагодным, так? Таму трэба тут глядзець на кошты на нафту. І тут як бы для Расіі галоўнае, што для Расіі галоўнае гэта зніжкі, якія ёсць на расійскую нафту. Вось зараз эта зніжка, яна ў сярэднім дасягае, не дасягае, на ў сярэднім складае $30 за баррель. То бок, калі вось сёння я чытаў, ужо прабіла бренд планку 85, то, ну, умоўна кажучы, да, гэта не некая канстанта вот, 30, да, ну, умоўна кажучы, пры цяперашняй зніжцы гэта расійская нафта будзе каштаваць, атрымоўваецца 55, так? Як бы гэта лепей, чым было. 55 лепей, чым 40. Як гэта было для расійскай эканомікі ў студзені. Але, ведаеш, гэта не як бы не спасенне для расійскай эканомікі, таму што Расія спрагназавала бюджэт з улікам кошту нафты 59. А нават 55 цяперашняе гэта ніжэй, чым 59, так? Это па-першае. Па-другое, вось гэты кошт 59 пры такіх коштах на нафту у Расіі ўсё роўна спрагназаваны вельмі вялікі дэфіцыт бюджэту. Ну, зараз ён спрагназаваны 3,8 трыльёна расійскіх рублёў. Гэта меней, чым ён атрымаўся у рэальнасці ў мінулым годзе, там было 5,8 трыльёнаў. Але гэта вялікі дэфіцыт бюджэту. То бок, калі, карацей, нават калі расійская нафта будзе прадавацца по 59, як яны прагназуюць, да, то ўсё роўна застаецца ў Расіі вялікі гэты дэфіцыт бюджэту. Калі яна ніжэйшая, то, ну, відавочна дэфіцыт бюджэту больше. Ну, альбо там, ну, ён можа быць не больше, альбо вы скарачаеце там выдаткі, ну, расійскі рэгіён, дарэчы, ўжо пачалі скарачаць выдаткі там на медыцыну, там на всякую культуру, всякое такое. Вось, таму, ну, пакуль што нема, ну, не выглядае так, што гэта ось у гэты момант, вот цяпер, як бы, да, што гэта неяк моцна дапамагае расійскай эканоміцы і расійскаму бюджэту, што галоўнае. Але наколькі застаюцца ўсё ж такі магчымасці Расіі прадаваць сваю нафту за мяжу? Я ведаю, што зараз узніклі праблемы з пастаўкамі той же самай нафты у Кітай у сувязі з перакрыццём гэта праліва. І тады што? Больш магчымасцяў прадаць у той же самай Кітай у Расіі? Ну, магчымасцяў больш. Для Расіі ж пытанне не ў тым прадаць рынкі, да, якія, ну, ёсць куды прадаваць. Для Расіі галоўнае пытанне гэта вось гэта зніжка, з якой купляюць у яе гэтую нафту. То бок, ну, яна прадае ў Кітай, яна і ў Індыі. Давай патлумачым, адкуль гэта зніжка ўзялася? Гэта зніжка, гэта плата за рызыку, за тое, што вы купляеце падсанкцыйную нафту, так, па-першае, ну, вы рызыкуеце, што могуць быць санкцыі США супраць вас, гэта раз. Па-другое, зараз гэтыя рызыкі, яны ўсё больш павялічваюцца. Я не ведаю, ці бачыў ты навіну, што ўжо нават Бельгія затрымала расійскі танкер, да, ну, то бок,
калісьці гэта былі зараз выбачай, што перабіваю, то есть пачалося такое, дадзены быў старт з атрыманнем вот расійскага танкера ЗША, і зараз пачалося паляванне такое. Ну так, тады мы, памятаеш, мы тады абмяркоўвалі, як там рэагавалі гэтыя Z-эканамісты, і не толькі Z-эканамісты, просто Z, якія казалі, што ну все, ЗША, там яны адкрыюць, ну так, яны адкрыюць гэты сезон палявання, і што далей нас хто будзе захопліваць нашыя танкеры? Бельгія? Латвія, Эстонія, ну вось Бельгія ўжо захоплівае. Так. І сыходзячы з гэтага, калі мы возьмем ўсё ж таки Беларусь, вся гэтая сітуацыя з газамі, нафтамі, войнамі, якім чынам паўплывае, не паўплывае на беларускі бюджэт і кішэню беларускага звычайнага спажыўца, як газы, так і паліва. Ну, насамрэч, на дадзены момант я не бачу ніякіх прыкметаў таго, што гэта як бы неяк магло паўплываць на беларускі, ну, значна паўплываць. Не, ну, зразумела, у нас там Іран, гэта сябры, гэта партнёры, там з імі гандлявалі, там тое-сёе было. Ну, але там, ведаеш, там такі гандаль з гэтым Іранам быў, што, ну, страцім мы яго і амаль што і не заўважым. Вось, што тычыцца, ну, як бы такі, а ўвесь астатні эфект на нас ён будзе гэта, ну, праз Расію, да, і тут вяртаюся да таго, што я казаў пра Расію, пакуль што на дадзены момант няма прыкметаў таго, што гэта неяк палепшыць стан, значна надоўга палепшыць стан расійскай эканомікі. Вось. Тут можа быць іншая такая рэч. Вось там на мінулым тыдні было такое была сакрэтная нарада ў Пуціна, про якую прагаварыўся Мішустін, дзе яны якраз абмяркоўвалі ўсе гэтыя эканамічныя праблемы і якраз абмяркоўвалі бюджэт, і я так разумею, што там гаворка ішла про тое, што патрэбна скарачаць выдаткі бюджэту. Вось, і як бы, ну і што могуць яны зрабіць зараз, ім, ну, у этой эйфарыі, што кошты на нафту пачалі расці, яны могуць ад гэтага адмовіцца, ну, ад вось планаў і вырашыць, што, ну, як бы, няхай, ну, ўсё так будзе добра, тады гэта будзе, конечно, для Расіі дрэнна. Але калі гэтая вайна зацягнецца, ну, галоўная нават не вайна ў дадзеным выпадку, а калі зацягнецца вось перакрыццё гэтага Армузскага праліву, да, ну, тады ўжо трэба, ну, тады, зноў жа, тады трэба глядзець як яна складзецца сітуацыя, ну, але тады відавочна ўплыў будзе і на Расію у такую, ну, як бы, і расійскай эканоміцы стане лепей, ну, не эканоміцы расійскаму бюджэту, вось, і на Еўропу гэта паўплывае. То бок усё залежыць зараз ад таго, колькі часу гэта прадліцца, а сказаць, колькі часу гэта будзе, ну, я, на жаль, не магу, для гэтага я не валодаю тымі кампетэнцыямі, для гэтага трэба быць спецыялістам па Ірану і па ЗША. Слухай, ну, тут, можа быць, я разумею, што не спецыяліст, але Трамп сказаў, што безумоўна яны прадбачылі, што будзе вось такі часовы всплеск, вот эта вот спроба зарабіць, падвышэнне коштаў і гэтак далей, яны будуць гэтае пытанне вырашаць, рэгуляваць. Гэта магчыма? Ну, глядзі, тое, што яны прадбачылі, да гэта відавочна, ну, гэта все прадбачылі, да? Калі пачнецца вайна, то, ну, як бы все прадбачылі, што будзе закрыты Армузскі праліў, да, потому што там, ну, як мінімум, там баявыя дзеянні могуць пачацца, да, і, ну, як бы гэта все прадбачылі. Магчыма, ну, гэта, в прынцыпе, магчыма, але, ну, зноў жа, ёсць амерыканская нафта, якая можа пайсці на рынок, да, ну, мы ж ведаем, што Амерыка здабывае нафты значна болей, чым Расія, да, ёсць амерыканская нафта, якая можа пайсці на рынок, то бок гэта можа паўплываць, калі яны там распячатаюць гэтыя хранілішчы свае. Ёсць венесуэльская нафта, ну, з венесуэльскай там складана, там трэба на пачатку ўкладаць такія грошы, каб усё гэта адбудаваць, тое, што было разбурана за часамі Мадуры, што, ну насамрэч не ўяўляю сабе, як гэта можна зрабіць хутка. То бок там ёсць нейкія аб'ёмы, якія зараз ідуць на гэты рынок. Ну, дарэчы, гэты аб'ём можна перанакіраваць у Еўропу, замест таго, каб, ну, яны ішлі ў Кітай, яны ішлі на Кубу, можна перанакіраваць у Еўропу. Ну, в прынцыпе, так. Слухай, я такую
скользь пачытаў думку ці пачуў думку, што маўляў, калі б Лукашенко быў разумнейшы, ён бы ўжо мог на гэтай вось сітуацыі з коштамі сыграць, там Трампу нешта прапанаваць, там свае там паслугі і гэтак далей, але нешта нічога не прапаноўвае, відаць, чуйка прапала, але вот калі глядзець рэальна, ёсць нейкая такая магчымасць. Он можа прапанаваць. Ну, вот я шчыра кажучы, он увесь час прапановвае, он уже увесь час кажа там, я могу з Венесуэлай разруліць, я з Расіяй могу разруліць. Ну, а тут вот на вот этих ситуациях нафтагазовых нейкім чынам свае паслугі прапанаваць і зарабіць. Не? А якія паслугі? Нафты ў Беларусі няма. Ну, як бы, ну, прадаваць бензин, дизель, мазут, ну, так яны і так іх прадаюць, ну, окей. Ну, гэта все равно расійскія бензин, ну, в сэнсе, з расійскай нафты зробленыя бензин. Ну, і там такія аб'ёмы, што, ну, гэта... Ну, сусветны рынок гэта дакладна ніяк не выратуе. Я нешта не бачу. Не, Лукашенко можа прапанаваць все, што заўгодна. Ён можа прапанаваць зараз я з Іранам разрулю ўсё, ну, як бы. Але ж нешта Трамп нават яго імя, як я разумею, не памятае, так што... Зато вельмі паважае, вельмі добрыя адносіны. Імя не памятае, посаду не памятае, на всякий выпадок, он же там не назвал ни президент, ни премьер, да? Ну, это мы ж размаўляем, калі про адказ Трампа, а то, што ён вельмі паважае кіраўніка Беларусі, там же цікава, што ён не назваў яго ні прэзідэнтам, ні прэм'ерам, бо не ўпэўнены. Хто там? Ну, это мы с тобой не бачым, выбачайце за тавталогію, а вось кажуць і гісторыя сведчыць, што дзе б што не здарылася, якая вайна тут, як тут Лукашенко, які умудраецца на гэтым зарабіць. Ну, пакуль што ён зарабляе толькі на украінскай вайне, але насамрэч, шчыра кажучы, там страты большыя ад таго, што мы увязаліся ў гэтую вайну, там, ну, значна большыя страты. Таму я б не сказаў, што ён зарабляе, ён кампенсуе тое, што ён страціў у выніку таго, што ён увязаўся ў гэтую вайну. Ты маеш на ўвазе станцыі і страта еўрапейскага рынка? Канешне, відавочна, еўрапейскі рынок. Таму гэтыя заробкі, ну, ведаеш, гэта так сабе. Добра, давай, может быть, тады на іншыя тэмы звернемся. Вось акурат такі было пытанне ад Вожыка Патрыёта. Апошнім часам кадравыя дні адбываюцца ледзь не раз на месяц. Цяпер вось, ну вот сённяшняя навіна пра чарговы кадравы дзень вот, выпаў раз на месяц на сёння. Акурат цяпер вось новы намеснік міністра эканомікі. Гэта лава запасных радзее ці наадварот падраслі маладыя ваўкі, гатовыя рабіць эканамічны цуд. Слухай, я не бачу яшчэ гэтай навіны, што там прызначылі новага намесніка. А хто стаў новым намеснікам? Слухай, тут не указываецца. Я яго ведаю, бо я ж не магу сказаць. Я зараз пагляжу, ну ці там та сама. Добра, тады... Ну, добра, ну окей, давай так, як бы... Дженералі, да, пра галоўнае, да. Лукашэнкі ёсць праблема, з тым, што у яго зусім не то, што лавы запасных, у яго, ну, людзей не хапае нават на вось гэтыя кіруючыя пасады, да. Ну, ось было ж якраз можа месяц таму гэтая гісторыя, калі ён не хацеў адпускаць там 3 кіраўнікоў, памятаеш, прыйшлі яны звальняцца, а ён іх не адпусціў. І як бы ён увесь час ён там гэтым сваім чыноўнікам расказвае, што вось зараз я з вами нешта такое дрэннае зраблю, а нічога не робіць. А чаму ён не робіць? А таму што, ну, а зробіш ты там, не знаю, звольніш, пасадзіш. Намеснік міністра эканомікі Зубович Алексей Іванович. О, не, нешта незнаёмы чалавек, не ведаю такога. Вось, таму галоўная праблема ў яго ў тым, што, ну, людзей не хапае, і гэтых людзей даводзіцца хоць каго-небудзь недзе шукаць. Вось. А яшчэ больш галоўная праблема, яна ў тым, што яны самі, як я разумею, не хочуць працаваць. Ну, мы ж ведаем, што да яго прыходзяць людзі, ну, гэта абсалютна афіцыйна, да яго прыходзяць яго чыноўнікі і просяць, типа, можна я куды-небудзь сыйду, у меня там выгаранне эмацыйнае, як у Суботіна, да, там, можна я ось тут дзе-небудзь збоку пастаю, там якраз, там, можа, якія-небудзь камерцыяй займуся. Вось. Таму што ён, ну, як бы, ну, а навошта ім гэта? Гэта не вялікія грошы.
гэта ну ніякага прэстыжу. Ну каперты ж давалі дадатак да заробку, Латушка сказала, що яшчэ ў тыя часы. Ну слухай, ну тыя часы гэта можа было актуальна, а цяпер уже у людзей ну запросы выраслі ўжо, ведаеш, гэты капер там з $1000 ўжо чалавека не зацікавіш. Это ўсё пасля 20-го года, это ўсё з Магары збеглыя. Разбысціліся. Таму людзі ў яго сыходзяць, людзі сыходзяць, хочуць сыходзіць. Ну ён жа не здарма зараз, ён уже некалькі раз про гэта казаў, што яны распрацоўваюць нейкі варыянт такога прыгоннага права менавіта для чыноўнікаў. Калі ты не можаш звольніцца, альбо калі ты сам звальняешься, ну просто сам сыходзіш, то ты сыходзіш з нейкім воўчым білетам. Ну вось яны, ну Лукашенко некалькі разоў ужо казаў, што яны распрацоўваюць такі дакумент. Ну гэта таму, што людзей не хапае на кіруючых пасадах. Дарэчы, калі казаць пра недахоп людзей, мы ўжо, здаецца, узгадывалі пра тое, што ось быў дакумент ад Белпола пра то, што не хапае людзей на МАЗе, прычым крытычна, мы, здаецца, абмяркоўвалі гэтую сітуацыю. А сёння вот яны далі дакумент пра тое, што аказваецца і на Бабруйск-Аграмашы не хапае людзей, і яны просяць там у вышэйшага кіраўніцтва дапамагчы знайсці на крытычна важныя пазіцыі супрацоўнікаў, там не хапае нейкіх там, карацей кажучы, слесараў, там ну такіх вот людзей, не намесніка па ідэалогіі, а вот чалавека, які умее ў адрозненні ад гэтых нешта рабіць. Гэта агульная тэндэнцыя, наколькі яна пагрозлівая? Так, ну глядзі, мы ж зноў жа абмяркоўвалі гэта на прыкладзе МАЗа, і можна сказаць тое, што казалі на прыкладзе МАЗа, гэта як бы гэта праблема, якую мы ведаем, яна ёсць даўно, звязаная з тым, што людзі у асноўным, з тым, што людзі з Беларусі з'ехалі, і я не кажу не толькі пра людзей, якія з'ехалі ў Еўропу, ведаеш? Ну, хаця там же сколькі там 600 000, здаецца, было на пачатак мінулого года, а за год яшчэ колькі там дабавілася. Але я кажу і пра людзей, якія ездзяць працаваць у Расію. Ну, то яны не з'язджаюць, яны як бы фармальна ў Беларусі застаюцца, але яны там едуць, працуюць колькі месяцаў у Расіі, вяртаюцца, а ў Беларусі яны не працуюць. Вось, ну, і як бы, ну, таму зразумела, што ёсць праблема дэфіцыта кадраў, і праблема менавіта дэфіцыта кваліфікаваных кадраў. То бок тых, хто можа з'ехаць, дазволіць сабе з'ехаць. Гэта атрымліваецца, што з аднаго боку праблема з чыноўнікамі, якія і кіраўніцтвам, і прычым на самым высокім узроўні, што іх даводзіцца ледзь не такім вось прыгонным правам замацоўваць, альбо там расстрэл, ну ладно, волчы білет, але і з звычайнымі супрацоўнікамі. Наколькі верагоднасць то, што запоўніць гэтыя недахопы можна з дапамогай працоўных мігрантаў? Ну, нулёвая, зусім нулёвая. Я не кажу зараз пра вот гэтую мемную там сітуацыю 150 000 пакістанцаў, але даходзяць там чуткі з зямлі, так бы мовіць, про тое, што едуць досыць актыўна, едуць там, скажем, працоўныя з Туркменістана. Ну, глядзі, яны едуць, гэта так. І як бы, ну, просто, ось глядзі, там, у мінулым годзе у Беларусі працавала 34, здаецца, тысячы працоўных мігрантаў. Ну, як бы, што такое 34 000? У нас колькі там, 4 мільёна занятых у эканоміцы. Ну, вось які гэта адсотак ад гэтых 4 мільёнаў? Гэта нішто. Ну, нават калі іх там, нават калі... Ну, то бок, так, у Беларусі ніколі не было шмат гэтых працоўных мігрантаў, да, і таму людзям на зямлі, ну, людзі бачаць, што вось там, ну, прыязджае, асабліва, калі к табе на прадпрыемства прыходзіць, да, ну, здзіўляюцца, да, ну, просто мы не прывыклі ў Беларусі да такога. Там, мы, ну, не ў Парыжы. Вось. Але, ну, як бы, у сэнсе... каб вырашыць макраэканамічна гэтую праблему, но яно не вырашыць. 34 000 гэта нішто. Нават калі іх будзе 60 000, а іх, ну, іх не будзе 60 000, дарэчы, да? Вось, але нават калі б іх было там 60 000, 2 разы вырасла, гэта ўсё роўно не вырашае праблему дэфіцыта кадраў. Ніяк яе не вырашае. У нас зараз не хапае колькі апошнія дадзеныя, 170 000 працоўных вакансіяў застаюцца пустымі. Вось. Ну,
як бы гэта з тымі 34 тысячамі гэтых мігрантаў. Ну то бок толькі каб іх зачыніць гэтыя вакансіі, патрэбна, каб прыехала 170 тысяч мігрантаў кваліфікава і галоўнае, што да як бы у Беларусі змяншаецца праблема недахопу некваліфікаваных кадраў. То бок вось, ну гэта тое, пра што мы казалі там з пачатку мінулого году, што яна будзе змяншацца, яна змяншаецца, але праблема недахопу кваліфікаваных яна застаецца. Ну таму што людзей, якія могуць нешта рабіць, там працаваць слесарам, токарам, якія навучыліся гэтаму, ну іх якраз не хапае, і іх якраз ёсць дастаткова шмат людзей, і мы зараз не пра тых, хто з'ехаў і хацеў бы ў прынцыпе можа быць нават вярнуцца, калі б там вот пагроза затрымання знікла, але нават пра тых, хто застаецца ў Беларусі, але з той ці іншай нагоды мае так званы воўчы білет, але па палітычных нагодах, і яго не бяруць нікуды. Вот ёсць спецыяліст, пачынаючы ад лекара і заканчваючы умоўна токара, але яго не бяруць нават у там, я не ведаю, ахоўнікі з-за гэта. І вот гэта як разумець? Ну гэта просто разумець, гэта азначае одну простую рэч, што для беларускіх уладаў іх персанальная стабільнасць яна ну значна важней, чым якая-небудзь там эканамічная стабільнасць, чым нейкія эканамічныя праблемы, чым не там не ведаю эканамічны рост і ўсё астатняе. Таму што беларускія ўлады ну баяцца. Яны баяцца таго, што это чаму яны не спрабуюць вярнуць тых, хто з'ехаў. Ну насамрэч не спрабуюць. Я не маю на увазе гэтую камісію па вяртанню, да, а вось ну типа сказаць людзям, людзі, прыязджайце там, все забыта, все закрыта, працуеце, все будзе добра. Значит, так не кажуць, таму што іх улада трымаецца толькі на двух рэчах: Расія і рэпрэсіі, да? І калі вось падпорку рэпрэсіяў вынуць, то што застанецца? Таму Лукашенко таму Лукашенко на гэта не ідзе. І а да гэтага ў яго ёсць яшчэ і жаданне адпомсціць жа ўсім, хто яго калісьці там не прыняў, да? Таму не будзе такога, таму для Лукашэнкі галоўнае гэта вось каб яму было безопасно. Ну пакрыўдзілі вось эту лапачку бедную, ніяк не можа зараз адысці, прабачыць і ўсё астатняе. Дарэчы, калі ўсё ж таки вяртацца да нядаўняй паездкі Лукашэнкі да Пуціна, там рассказывалі про там нейкія ўзнагароды там нейкім культурным дзеячам, там яшчэ нейкую лабуду. Ну але ж звычайна кажуць, калі пытанне, чаго Лукашенко едзе ў Крэмль, адразу кажуць перша грошы прасіць. Што гэтым разам прывёз? Вот ёсць нейкія там інсайды, чаго ўсё ж таки дамогся? Слухай, ну як бы я паглядзеў нават не на інсайды, я паглядзеў на тое, што нам паказвалі публічна. Публічна мы бачылі, што па-першае, Лукашенко ніхто не прыехаў сустракаць у аэрапорт. Яго сустракаў ягоны былы міністр фінансаў, а зараз амбасадар Беларусі ў Расіі. Гэта ўсё ж такі працоўны візіт. Ну каго-небудзь маглі знайсці. Ну, я разумею, там, не Путин, конечно, поехал яго сустракаць, і нават не прэм'ер-міністр, хаця былі часы, і прэм'ер-міністр ездзіў сустракаць. Ну, якога-небудзь замміністра маглі. Ну, я не ведаю, хоць бы намесніка мэра Москвы прыслалі, ну, каго-небудзь, нікога не прыслалі. Ну, то бок, гэта не выпадкова, гэта, відавочна наўмысна. Ніхто, дарэчы, яго і не праважаў, да? Таксама. Вось, сустрэча Лукашэнкі з Пуціным доўжылася 50 хвілін. Ну, мы помнім, як гэтыя два дзяды адзін ад аднаго не маглі часамі адарвацца. Мы памятаем, як яны пачыналі там, не ведаю, у абед і заканчвалі вечарам наступнага дня свае сустрэчы. А тут 50 хвілін. Што яны маглі паспець абмеркаваць за 50 хвілін, улічваючы, а Лукашенко ехаў з вялікімі надзеямі. Ён жа казаў там, ён сустракаўся з Глазевым, сустракаўся са сваімі гэтымі чыноўнікамі, казаў усім, што у нас ёсць куча праблемаў, у нас ёсць куча пытанняў, якія трэба абмеркаваць з Пуціным. Ну і што ты паспееш абмеркаваць за 50 хвілін? Выбачай. Да нічого. А, і он же яшчэ хацеў абмеркаваць, каб яго наступным разам пусцілі на які-небудзь Савет міра, хоць у Стамбул, хоць куды-небудзь, да? І там таксама, дарэчы, гэта цікава, што пасля таго, як Лукашенко гэта сказаў, што ён хацеў бы абмеркаваць пытанне Савета міру, выступіў пуцінскі Пяскоў і сказаў, што асабліва ты на гэта не разлічвай. У нас гэта пытанне не стаіць высока ў павестцы дня.
Ну то бок куча праблемаў, пытанне невысокого повестцы дня, то да яго альбо не дашлі, альбо ведаеш, ну абмеркавалі ў такім стылю, ведаеш, так типа, а можна я, не можна, і ўсё. Вось. Ну і далей паседжанне гэта было вельмі кароткім. Путін не выйшаў да журналістаў пасля яго, хаця вось наша прэс-служба анансавала, што Путін выйдзе да журналістаў разам з Лукашенко, не выйшаў. Ну і вынік, я, конечно, выбачаюся, але ну гэта смешна. Яны дамовіліся пусціць прыгарадныя электрычкі. Гэта пытанне для двух прэзідэнтаў, ну сур'ёзна. Ну якія прэзідэнты такія і пытанні. Ну так. Ну да, слухай, таму Лукашенко прыехаў. Я вот таму Лукашенко у суботу і паехаў круціць целятам хвасты. Вот, я хотел сказать, может быть, с фермы, с Лагойшчыны хоть нешта больш каштоўнае прывёз, чым з Москвы. Слухай, я даўно заўважыў, калі у Лукашенко здараецца нейкі траўматычны опыт, ну нешта такое там прыніжальнае или яшчэ што-небудзь, калі ён незадаволены жыццём, ён што робіць? Ён едзе ў поле слухаць, як расце рапс. Рапс яшчэ пакуль што не вырас, таму вось гэтыя цяляты на ферме, гэта новы рапс. Лукашенко паехаў шукаць, ну, ведаеш, ну, нейкага там, ну, адпачыць душою паехаў пасля прыніжэння. А як лепей адпачыць душою? Гэта цяляты, там гэта як падстава накруціць хвасты чыноўнікаў. Канешне, калі цябе прыніжалі, вось там ты быў, цябе там прыніжалі, то Лукашенко прыехаў, ён жа прыехаў, я уважліва праглядзеў увесь сюжэт і нават потым пачытаў, што там было напісана. Ён прыехаў на абразцовую гэту малочна-таварную ферму. Ведаеш, то бок, ну, не проста якую-небудзь. І ўсё роўна ён там калупаўся, і што, дзе, што, і вось знайшоў пад нейкай саломай, ляжаў снег, і ўсё, і устроіў сваім чыноўнікам разнос. Ну, таму што яму трэба было гэты разнос ім зрабіць, таму што, ну, вось, трэба было неяк выгаварыцца. Ну, не мог жа ён выгаварыцца на Пуціна. Калі добра шукаць, то заўсёды знойдзеш да чаго прыдрацца. Гэта реально просто ну реально выглядала як нейкі такі псіхатэрапеўтычны візіт на ферму. Ну, зразумела. Слухай, ты ў якасці тэмы для абмеркавання пазначыў яшчэ Турчына з яго нейкай дурацкай ідэі. Не, ідэя, дарэчы, ну ідэя дурацкая, зразумела, але па-першае не Турчына, а па-другое гэта не проста ідэя, гэта план, як я разумею ўжо. Ідэя Турчына гэта на калі гэта ён на мінулым тыдні, да, на мінулым тыдні у пятніцу, да, Турчын быў на калегіі міністэрства працы, і ён сказаў там, што заробкі у нас занадта растуць, заробкі не павінны залежаць ад знешніх фактараў, а павінны залежаць толькі ад эфектыўнасці працы. Вось, як вымяраць гэтую эфектыўнасць працы? Ну, ён не сказаў. Хто будзе вымяраць гэтую эфектыўнасць працы, і он таксама не сказаў. Ну, калі вось падысці з такім падходам да беларускіх чыноўнікаў, да, за эфектыўнасць працы ім плаціць, то я так мяркую, што ім яшчэ даплачваць трэба будзе са свайго карману за тое, што яны робяць. Але тут ідэя ў чым? Ідэя ў тым, што беларусы зашмат зарабляюць. Ну, то бок беларусы гэта не ведаюць, можа, але яны зашмат зарабляюць. Ну, з боку гледжання чыноўнікаў. Гэта сказаў яшчэ Лукашенко, што зарплаты ў нас раслі занадта вялікімі тэмпамі. Ну, і гэта сапраўды так, таму што, ну, калі у вас эканоміка вырасла на 1,3%, а зарплаты выраслі на 9%, ну, не зарплаты, а рэальныя доходы, да, выраслі на 9%, ну, як бы гэта разрыў, ну, нездаровы. Але гэты разрыў, ён з таго, што ну, па-першае, у нас эканоміка слаба расце, да? А па-другое, таму што у нас людзей не хапае, да? І каб людзей завабіць на працу, то ім трэба плаціць болей. Вось, але што вытвараецца? Вы вырабляеце значна менш, як бы, чым даеце грошай. Гэта ўплывае на інфляцыю, да? Ну, ты памятаеш, 2 гады яны бароліся за гэтыя справядлівыя цэны, да? Вось ідэя Лукашэнкі, што унікальны эксперымент, каб былі справядлівыя цэны. І вось яны нарэшце зразумелі, справядлівых цэнаў не бывае без справядлівых зарплат. Вось цяпер яны будуць бароцца за справядлівыя зарплаты. І чакае гэтыя справядлівыя зарплаты тое ж самае, як і тое, што і справядлівыя цэны, рэгуліроўка цэн. Ну, я так разумею, што так. Ну, ён дакладна сказаў, што патрэбна, каб міністэрства працы рэгулявала заробкі.
у людзей. То бок не прадпрыемства будзе. Ну я не ведаю, як яны гэта хочуць зрабіць, ну але ж было б жаданне, ведаеш, наламаць дровы заўсёды можна. Таму то бок міністэрства працы будзе відавочна вызначаць, наколькі можна там павышаць заробкі на прадпрыемстве, наколькі не можна павышаць заробкі на прадпрыемстве. Я не ведаю, ці будзе гэта тычыцца толькі дзяржаўных прадпрыемстваў, а можа і не толькі дзяржаўных. Таму што так, гэта сапраўды праблема. Гэта сапраўды ўплывае на інфляцыю, гэта сапраўды на кошты ўплывае тое, што тэмп проста заробкаў значна вышэйшы, чым тэмп проста эканомікі. Не кажу ўжо пра нашу прамысловасць, якая падае, напрыклад, да. Вось, гэта праблема, але, ведаеш, калі вы будзеце вырашаць, але, ведаеш, тут ёсць супярэчнасць, бо яны ж яшчэ хочуць вырасціць сабе ВВП, у гэтым годзе, да, болей, чым ён можа вырасці. І для гэта ёсць толькі адзін спосаб зараз, гэта стымуляваць унутраны попыт. А яго можна стымуляваць толькі такім чынам, толькі падвышаючы заробкі людзей. То бок яны вось зараз вырашаюць дзве такія процілеглыя задачы, да? З аднаго боку яны будуць агранічваць заробкі, а з другого боку яны будуць абмяжоўваць хочуць падштурхоўваць гэты ўнутраны попыт. Я не вельмі разумею, як гэтыя дзве задачы трэба вырашыць, но у нас эфектыўныя чыноўнікі, таму я мяркую, яны эфектыўна вырашаць, чаму не. Я таксама не сумнеюся, альбо пойдуць под суд па звышцы. Слухай, не пойдуць яны нікуды, а каго ён замест іх возьме? Дзе новых сабе? Той, хто ўжо пасядзеў год, таго верне. Толькі што такі варыянт. Але там зараз не так шмат гэтых чыноўнікаў сядзіць ужо. Вось толькі што это Брыло з міністэрства сельскай гаспадаркі, але яго не вернуць, бо ён такі, ён жа рыначнік, ён жа не той крові. Давай на завяршэнне пра тэму нелюбімую табой, але любімую нашымі гледачамі. Курсы валют. Таму што, глядзі, па-першае, пойдзем з таго, што Беларусь стала лідарам на тэрыторыі былога СССР, постсавецкія дзяржавы па падзешаўленню долара за апошні там перыяд. У той жа час былі прагнозы, што ў 26-м годзе, прынамсі на пачатку, долар будзе расці і можа дарасці да гэтай псіхалагічнай рысы ў 3 рублі. І апошнімі днямі сённяшнія таргі паказваюць, што курс падрос троху, 2,88, нават 88,96 рубля курс долара вырас. Але гэта можна казаць, што пачаліся нейкія такія вось ужо тэндэнцыя роста там долара, там ці тэндэнцыя зніжэння курса беларускага рубля, ці што адбываецца? Ці гэта звычайныя такія незначныя нейкія ваганні? Увогуле, там быў у нас камент ад нашага гледача, які піша, што хачу пайсці купіць сабе долараў, але баюся, бо раптам ён заўтра стане па рублю. Слухай, глядзі, так. Памятаеш, я ж там рабіў прагноз, што будзе 3,5, да, калісьці, да? Я ўлічыў ўсё ў гэтым прагнозе, я ўлічыў залежнасць беларускага рубля ад расійскай, беларускай эканомікі. Так зараз скажа, што... Улічыў, колькі там у нас адсоткаў прыходзіцца на расійскі, нашага экспорту на Расію, там, і што там з коштамі на нафту. Карацей, амаль усё я ўлічыў. Я не ўлічыў адну маленечкую, незначную дэталь. Я не ўлічыў, калі я прагназаваў курс долара, я не ўлічыў амерыканскі долар. Вось, ведаеш, есть анекдот пра архітэктара, які пабудаваў прыгожую бібліятэку, але яна кожны год прасядала на некалькі сантыметраў, а потым яе давялося разбурыць і зразумелі чаму. Ён не ўлічыў вагу кніжак у гэтай бібліятэцы. Вось. Таму тут зараз, гэта раней долар, ён быў нейкая такая даннасць і стабільнасць, да, вось, то быў долар, там, зразумела, што была яго некая інфляцыя, там усё такое, але адносна ўсіх астатніх ён быў такі досыць стабільны. А зараз шмат чаго залежыць ад таго, што будзе з доларам, таму, ведаеш, тут прагназаваць, я нават не рызыкну. Я б сказаў, што, там,
ну, слухай, не толькі я там вось, ну там Грэф расійскі там не дурны чалавек таксама кажа што будзе 95 расійскіх рублей там за долар у гэтым годзе 95 расійскіх рублей там 3,5 беларускіх рублей ну, як бы. Вось але можа з доларам што-небудзь адбыцца зноў жа і тады ўсе гэтыя прагнозы яны будуць не вельмі актуальныя. Карацей кажучы, пролічыўся, но дзе, да? Да, не улічыў адзін маленечкі фактор, не улічыў самога долару, што будзе адбывацца з самім доларам. Да. Разважаючы пра долар, не падумаў пра долар. Да. Ну, але зараз вот пералічыўшы. Слухай, ну зноў жа зараз, не, як бы, калі по-нармальнаму, калі браць, ну як бы вось усе больш-менш прадказальныя фактары, да, то ну, беларускі рубль будзе слабець да долару і ну тому што расійскі рубль будзе слабець да долару і гэта будзе блізка к 3,5 рублёў за долар. Ну, дарэчы, зноў жа гэта нават гэтыя эксперты саюзныя нават яны гэта прагназуюць. Вось. Ну але можа адбыцца нешта з доларам. І тады зноў жа як і ў мінулым годзе гэты прагноз станецца ну не вельмі актуальным. Это так мягко кажучы можа адбыцца нешта з доларам это ён так мягко сказаў что Трамп ізноўку что-нибудь учудзіць что нешта типа таго это я меў на увазе да ну ведаеш ну зноў жа як з тым дыназаўрам верагоднасць яго сустрэчы по-моему у выпадку з Трампам верагоднасць большая что ён нешта згодзін да. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што з намі у эфіры ў сваёй рэгулярнай праграме быў аўтар і вядоўца праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок». Заходзім, падпісваемся на канал, калі ласка, эканамічны аглядальнік Андрэй Махоўскі. Дзякуй вялікі, Андрэй. Дзякуй. Не забывайце падпісвацца на YouTube-канал Еўрарадыё, каб не прапускаць нашы сустрэчы з Андрэем у студыі Еўрарадыё. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. До сустрэчы.